Стварыць бяспечныя умовы працы – асноўная задача наймальніка. Работу па ажыццяўленні грамадскага кантролю за выкананнем заканадаўства аб ахове працы абмеркавалі прафсаюзныя арганізацыі, інспектары працы галіновых камітэтаў прафсаюзаў, грамадскія інспектары і спецыялісты па ахове працы прадпрыемстваў і арганізацый рэгіёну. У 2017 годзе асаблівая ўвага надавалася выкананню дырэктывы прэзідэнта Рэспублікі Беларусь нумар 1 аб мерах па ўмацаванні грамадскай бяспекі і дысцыпліны. За выкананнем заканадаўства аб ахове працы на прадпрыемствах і арганізацыях вобласці ажыццяўляецца грамадскі кантроль. За мінулы год тэхнічныя інспектары правялі больш за 900 планавых праверак і маніторынгаў. Вынік – канкрэтныя патрабаванні праз выдачу рэкамендацый і прадстаўленняў наймальнікам аб ліквідацыі выяўленых парушэнняў. На каждом участке повесили, дополнительно изготовили стенды по охране труда. Теперь любой работник может посмотреть, с минимальными какими-то требованиями ознакомиться по охране труда, которые непосредственно связаны с работой его. Значит, в полном объеме мы постоянно обеспечиваем всеми средствами защиты, которые предусмотрены коллективным договором. Первостепенное значение в создании здоровых и безопасных условий труда Федерация профсоюзов Беларуси придает работе общественных инспекторов по охране труда. Это та структура, те работники предприятий, которые выполняют общественные обязанности, работая на основной своей работе. Поэтому от того, как будет взаимодействие нанимателя, в том числе и с этой категорией, будет зависеть здоровое и безопасное условие труда. У Віцебскай вобласці ў 2017 годзе адбыліся 16 няшчасных выпадкаў на вытворчасці са смяротным зыходам, 71 няшчасны выпадак на вытворчасці з цяжкімі наступствамі. Сярод асноўных прычын здарэнняў – парушэнне самімі пацярпелымі працоўнай і выканальніцкай дысцыпліны, невыкананне службовымі асобамі сваіх абавязкаў.